Я зрабіў тое, што павінен быў зрабіць кожны на маім месцы. Кожны, хто не баязлівец, зразумела. Ой, небарака кацяня, як яму зараз аднаму. Ой. Значна лепш, чым з такой маці. Ой, чуеш? Зусім недобра яму там. Это яно падзяку выказвае мне, сваяму ратавальніку. Малой яшчэ, таму і галасок тоненькі, жаласлівы. Я упэўнена, што кацяня плача без сваёй матулі і хоча да яе вярнуцца. Хутчэй нясі яго назад. Што? О, прыдумала! Не дзеля таго я кацяня выратоўваў, каб аддаць кепскай маці. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, добрый вечер, дядулечка. Салют усім. Ой, а что это здарилось? Кто это тебе так, Топа? Дробязі, абараняў малою. Дык самого трохі пакалашмаціла. Ай-яй-яй, смелый ты наш заступник. Усё было зусім не так, дзядуля Дабрадзей. А як? Ён не абараняў малое, а забраў яго ад маці. Як ад маці? Ой, та была такая маці, што кожны б ад яе збег, каб мог. Ой, і чую, галасок нехта падае, а? А гэта кацянятка, дзядулечка, якое быццам бы выратаваў Топа, а на самой справе адабраў у маці кошкі. Дайте я погляджу. Ой, маленькая. Ой, кисочка, киса. Топа, а навошта ты это зрабіў? О, навошта? Бо кошка здзеквалася з малога. Уяўляеце? Узяла яго зубамі за шкірку і панесла. Волокла. Во! Я не стрываў такую жорсткасць да малечы і уступіў у пайку. Ай-ёячкі. Ой, дзядулечка, што там было? Кошка абараняла кацяня, змагалася за яго, але Топа схапіў кацянятка і пабег. Мяне не напалохаеш шипеннем і кіпцюрамі. Дарэмна ты, Топа, ублытаўся ў гэтую кашачую справу. Так, а я казала яму, не чапай кошку з малым. Вось правильно, Яночка. Так. Кошкі заўсёды так пераносяць сваіх дзетак. У зубах? У пашчы. А як жа інакш ім гэта рабіць? Кошка ходзіць на 4 лапах. І вольных лап у яе няма, каб трымаць кацяня. Вось таму яна і пераносіць кацянят у пашчы. А я што табе казала, але ты і слухаць не хацеў. Выдаваў сябе за ратавальніка Бэтмана. Дык няўжо кацяняць не балюча, калі яго цягнуць за шкірку зубамі? Кошка вельмі асцярожна трымае кацянятка і не пашкодзіць малога. Кожная маці ведае, што добра, а што не для свайго дзіцяткі. Ой, ну прабачце, я ж не ведаў. О, не ведаў. І слухаць, што табе раюць, не жадаў. Трэба як мага хутчэй вярнуць кацяня да маці. Топа, ты далёка сустрэў тую кошку? Не, я яе добра ведаю. Во, жыве з кацянятамі пад ганкам суседняга дома. Раней ніколі не бачыў, каб яна насіла кацянят у пашчы. Трэба хутка коціка вярнуць, бо калі пройдзе шмат часу, кошка можа не прызнаць яго. Ой, бяжы хутчэй, Топа, паспрабуй непрыкметна падкласці малога да браціка і сястрычак. Без праблем, я хутка вярнуся. Не пачынайце без мяне глядзець мульцік. Чакаем цябе, Топа. Ой, дзядулечка, а можа пашанцуе і матуля-кошка будзе на паляванні? Магчыма, тады Топа без перашкод верне кацяня на месца. Будзем на гэта спадзявацца. І на тое, што больш не прыйдзецца заклейваць яго новыя драпіны пластырам. Вось чым бывае заканчваецца ратунак, пра які ніхто не прасіў. Мядзвеж я паслух. Ага, вот дрэнна тое, што Топа ні з кім не параіўся. А у яго зараз ратавальны перыяд, дзядулечка. Усіх імкнецца ратаваць. Матылькоў, куранят, нават жабянят. Ой,
Фух, а вось і я. Ой, хутка ты справіўся, ратавальнік. А кошки не было. А котянятка з радостью долучилася до своїх братиків і сестричок. Ой, уяўляю, як здзівіцца кошка, калі ўбачыць, што выкрадзеная кацянятка на месцы. Спадзяюся, што ў іх кашачай сям'і ўсё будзе добра. А ты, Топа, напэўна, не будзеш больш усіх ратаваць без разбору. І птушанят, якія вучацца лётаць, і качанят, якія вучацца хадзіць. Ой, ужо буду прислухоўвацца, ці клічуць яны на дапамогу. І памятайце пра тое, што ў маленькіх ёсць матуля, якая лепш за іншых паклапоціцца пра сваіх дзетак. Да таго ж, у кожнай сям'і свае звычаі, пра якія ты можаш не ведаць і якія здаюцца табе дзіўнымі. І сваёй дапамогай, якую ў цябе не прасілі, ты можаш нашкодзіць, як у гэтай гісторыі з кацяняткам. Да я зразумеў, дзядулечка. Ой, а яшчэ я прыгадала, як ты ратаваў жабянят, якія скакалі ў траве і пераносіў іх у сажалку, а яны плаваць не хацелі, бо былі наземнымі, а не воднымі. Сапраўды, Топачка, ёсць такія жабкі, якія жывуць не ў вадзе, а на сушы. Ну я ж не ведаў. Думаў, яны заблукалі. А яшчэ ты не ведаў, навошта буслы абліваюць у гняздзе сваіх птушанят. І вырашыў, што яны звар'яцелі. Ой, было такое. А ці гэта нармальна? У спякотнае надвор'е буслы абліваюць сваіх птушанят вадою, каб тыя не перагрэліся. Ваду для гэтага носяць у дзюбе. Вось яно што! А я дзівіўся, што яны робяць? Добра, што буслы сядзяць высока, і ты не здолеў да іх дабрацца. І на будучае, Топачка, пра ўсё, што табе здаецца незвычайным і незразумелым, лепш расказаць дарослым, параіцца з імі. Добра, дзядуля. І не будзе больш кур'ёзаў. Ну што ж, мае любыя, калі ўсе спрэчныя моманты вырашаны, можна паглядзець мультфільм. Ой, давайте. Самы час. Добра, куфэрак чароўны, зрабі нам ласку, перанясі у цікавую казку. Што ж, мае маленькія, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку, чысцім зубкі, мыем тварыкі. І ў ложачкі спаць. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.